Сёння, 18 кастрычніка, у дзень, калі касцёл узгадывае святога Луку, евангеліста, мне вельмі сардэчна хочацца прывітаць усіх дзетак, якія сабраліся тут, у Мінску, на гэтым месцы, каб разам маліцца ружанец. У рамках такой вельмі прыгожай ініцыятывы, якая ахоплівае усіх дзяцей света і называецца «Мільён дзяцей моліцца на ружанцу». Jezus Chrystus каже, коли не станете як дзеці, то не уводзяць у Божае валадарства. Дзіця заўсёды шчырае, дзіця заўсёды прямо адкрыта гаворыць. Трэба вучыць дзяцей маліцца з дзяцінства, калі яшчэ не дарослыя, бо тое, што возьме з сабою, то далей панясе ў гэтае жыццё. Таму гэтая малітва – гэта ўжо духоўная фармацыя чалавека, падрыхтоўка да яго самастойнага жыцця. Увогуле, малітва, яна заўсёды важная. Малітва дзіцяці – это заўсёды нешта шчырае, што выходзіць з яго сэрца. Калі дзіцятка моліцца, ён шчыра просіць у Бога, так як ён просіць у таты, у мамы пра нейкую рэч, таксама і у Бога. Ён шчырым сэрцам просіць тое, што ён можа лічыць найбольш патрэбным. І таксама, калі дзеткі аб'ядноўваюцца ў малітве, гэта вельмі важна, таму што гэта сугучная малітва дзетак, яна выпрошвае шматлікія ласкі для ўсяго свету. Малітва ружанця, яна вельмі простая. Яна простая для старэйшага чалавека, і дарослага чалавека, і для вучонага, і для дзіцяці простая. Дзіця вельмі хутка вучыцца гэтай малітвы. Ну, а тым больш, калі гэтыя дзеці бачаць, што ёсць дзеці з Гродна, там, з Баранаві, з Віцебска, ці з іншых, з Магілёва, ім таксама гэта цікава. Больш важнай, моцнай малітвы, калі мы разам, калі мы адно, як казаў Езус Хрыстос, мы проста адно. Яна аб'ядноўвае, па-першае, дзяцей з розных і краін, і гарадоў, і для нашай Беларусі гэта важна, бо гэта нешта для нас новае, нязвыклае. Сатана нас проста імкнецца раз'яднаць усіх, і заўсёды супольная малітва, яна яднае. Яднае нас з Богам і яднае нас адзін да аднаго. Таму асабліва зараз гэта вельмі важна.